чуваки, нахер вам эта незалежнасць, жывіце у складзе великай і могучай, да, страны. Што ты чакаеш 25 сакавіка? Пачнецца чарговы срач, і зноў на мяне наедуць і матолька, і пальчыц. Які ў тебе з імі адносіны? Вось гэта як у вас там? Картэль, нейкая свабодная канкурэнцыя, вайна на знішчэнне? Там ты прэсуюць, гэта не разумееш, што зрабіць, і туды, і сюды. Настолькі раскруціцца, ну, удалося толькі табе. Што не трэба, каб вы давалі мільёны даляраў, вы дайце 5 рублёў. Модна вот высвятляць, хто агент, хто не агент. Прыбегае да мяне, Паш, я всіх здаў. Вось чаму ты справакавала, атрымліваецца, ўлады? Але лёс склаўся так, што хрущ і папалам. Тут сэрца дома, можна сказаць. Это вось кацёл САС, і увесь дом, і вода, і ацяпленне, ўсё вось трымаецца на такіх... Это называю, я называю их комбикормом. Тыя, хто не звязаны, кажуць, што это там подстилка для жывёл, для котов. І вось, в принципе, такога бункера хапае зімой прыкладна на 4-5 дзён, каб цалкам у доме было там цяпло до 25 градусаў. І цёплая вода, і ўсё. Вось летом толькі цёплая вода, і такого котла хапае на 3 тыдні недзе. Вось, в принципе, ну тут ясно, бойлеры, всякие насосы, фильтры воды. І ось это такое сердце дома тут. Ну, это центральный покой. Мы вырашылі не рабіць там, дзяліць на некалькі, хай будзе вялікая прастора. Вялікі вельмі. Колькі тут квадратных метраў у гэтым пакоі? Тут, мабыць, больш за 50 квадратаў. Ну, так, можна сказаць, асобная кватэра, можа, ў Мінску. А ва ўсім доме колькі? Под 300. Они отгороживали некими дверима, а, в принципе, такие стиль лофт. Все придумывали сами. Вот Катя подглядала все на Пинтересте, там, в соцсетках, на сайтах, и все робили. Не наймали никаких дизайнеров. Мы не будовали дом с нуля, у нас была реконструкция. Тому, в принципе, все придумывали сами. И тому, в принципе, тут сэкономили, дякуючи моему батьку, який все контролював, вельми шмат, тому что не треба было наймать никаких прорабов там. И он все контролювал. И сэкономили на тем, что все придумывали сами. Ну, вот такая ванная у нас, мне подается. Ну, мы робили уже, коли великая простора, мы не экономили. И робили, и все как было зручно и комфортно. Мой батька зараз, он такий смешный. Ну, у Лідії у нас звичайна трьохпокойова квартира, і він туди приїжджає, мать каже, він психує, каже, мені тут тесно, мені стіни жмуть, я не можу тут Тут жити. Спальня, так? Да. Дитяча і доросла. Это наша спальня такая, ну тут весь час бардак, потому что все ж таки малая, и тут как бы вечный у нас рок-н-ролл. Но это будущее будет дитячая. Зараз тут, в принципе, уже дитячая, но малая тут не спит, тому тут просто она гуляется. Это такие і є дитячий садок. От бачите, книжки почав збирати дитячі. Это ось то, что вышло у Беларуси за апошние там несколько годов белорусскомовная литература. Это что продается в Симбальбае. И у нас продається, і не тільки у нас, але наогул, якби апошнім часом я ось почав тим цікавитися, сапраўды беларускамоўнай літаратури дитячої з'являється доволі шмат. Ясно, що Соні пакуль це не цікаво, але якби, ну, на будучыню хай будзе. Ты вот цяпер па выніках года атрымліваеш розныя намінацыі, у прыватнасці на сайце Радыё Свабода, чытацкая прэмія «Учынак году». Ты разам з Антонам Матолькам і Эдуардам Пальчысам. І гэта вось было за арганізацыю канцэрта БНР-100. Разам з тым, вось зусім нядаўна 7 гадоў арт-сядзібе, якую ты стварыў, ты яе доўга ўзначальваў. Вот што з гэтага ты ўсё ж лічыш сваім такім большым дасягненнем? По-першае, арт-сядзіба і зрабіла БНР-100. Я не могу сказаць, што это я зрабіў, Матолька ці Пальчыс. У нас была каманда, як мінімум чалавек 50, якія гэтым всім займаліся. Гэтае трыо, святая троіца, это з'явілася ў тым ліку дзякуючы медыа, таму што мы больш за ўсё гаварылі, у нас найбольш, можа быць, найбольшы ахоп маюць нашыя сацыяльныя сеткі. Мы не гаварылі, і так вось сталася, што
прадстаўляем вось гэтую вялікую каманду, якая рабіла. У нас ёсць каманда, і ўсіх мы падзялілі адказных. Хтосьці за медыа, хтосьці за агульную каардынацыю валанцёраў адказны, хтосьці за працу з артыстамі, хтосьці там, як, напрыклад, БНФ за туалеты. Да? Ну, то бок, усе адказныя за розныя кірункі. Дарэчы, ну, это не смешна, таксама вельмі важная частка працы, бо без туалетаў не будзе і добрага мерапрыемства. Але які імідж у БНФ? Мне тое самае казаў у інтэрв'ю Пальчыца, што БНФ адказвае за туалеты. Не, ну я жартую, БНФ былі галоўнымі заяўнікамі. Арт-сядзіба, БНФ, гэта былі такімі галоўнымі арганізацыямі, якія ўзялі на сябе адказ. Акрамя гэтага БНФ праводзілі кучу перамоваў, там, сустрэчаў, падцягвалі сваіх валанцёраў. Моладзь БНФ, хлопцы таксама цягалі там і рыхтавалі вось гэтую сцэну. Калі б не было арт-сядзібы, то, можа, і не атрымалася б БНР-100, правильно я разумею? Конечно, не атрымалася, бо без арт-сядзібы не атрымаўся б дзень вышыванкі, без арт-сядзібы не было б сімбаль-бая, таму што гэта ўсё дзеці арт-сядзібы і дзеці той супольнасці, якая стварылася вакол мяне і людзей, якія вось, ну, гэта ўсё запусцілі. Учынак году, канцэрт БНР-100. Вось хто складаў плейліст? Быў такі крытэр топ-500. Каманда, калектыў, які збіраў пляцоўку на 500 чалавек, ну, на свой канцэрт. В прынцыпе, па-мойму, это быў такі асноўны крытэр, ну, менавіта з беларускіх артыстаў. І пасля мы ўжо выкрэсвалі, хто не можа, у каго не атрымліваецца, А вось, дарэчы, цікава, хто адмовіўся? Ну, хто адмовіўся апроч тых, каго мы ведаем? Там Кулінковіч, светлай памяці, Вольскі і Міхалок. Вось хто адмовіўся, хто забаяўся? Адмовіўся. Я не буду іх называць, ну, ёсць яшчэ пару калектываў, але гэта пачнецца чарговы срач і скажуць, што вось і зноў на мяне наедуць і Матолька і Пальчыц і кажуць, што Белавус не трымае язык за зубамі і ўсё растрындзеў, хоць пра гэта яго ніхто не прасіў. Таму я не буду, ёсць пару калектываў, хорошых калектыў, але ў той момант яны не пагадзіліся, але думаю, што бо ведалі, як бывала раней, калі з-за гэтага яны гублялі магчымасць выступаць на многія гады. Але вось тых, каго мы ведаем, хто адмовіўся, все-таки засталося ўражанне, што яны, калі б яны рэальна лічылі гэту імпрэзу важнай, яны б змаглі выступіць. Вось дакажы мне, што гэта не так. А это ясна, што яны, потому што яны не ведалі, як будзе на самой справе, ніхто не ведаў. І тут можна пабаяцца выступаць, таму што табе не зразумела, што это будзе. Ведаеце, калі я прыйшоў у арт-сядзібу першы раз, там, вось якраз такі восенню ці зімой 17-го года, кажу, хлопцы, БНР-100 трэба рабіць на Мінск-арэне. Яны такі кажу, бля, Белавус, мы не збярэм 20 000 чалавек, ты што? Ну, там не хочется матам ругаться, да. Я кажу, да збярэм, это падзея, гістарычная падзея, трэба збіраць, давайте рабіць Мінск-арэну, падаваць на Мінск-арэну. Мы падалі, нам там цягамоцілі з адказамі, пасля там іншыя пляцоўкі спрабавалі і не адказвалі, маўчалі. У выніку пасля самі сказалі, вось ідзіце на оперны. Ну, уже дзяржава прапанавала, але мы канкрэтна падавалі заяўку на Мінск-арэну. І мне казалі, вот такі, да, ну, куды ты лезеш. То ж самае зараз, мы кажам, у нас будзе вялікае свята, а тады мы яшчэ не казалі, мы казалі, што нешта будзе. І яны кажуць, ну, можа быць, а што это? А што это будзе? Падрупар нейкі выступ, ці не падрупар? Ну, у нас же прывыклі, што все адносяцца, што это будзе нейкае такое... Ну, так, што апазіцыйнае мерапрыемства. Бардаўская вясна такая будзе, да. І зараз, калі ўбачылі, што мы можам, ну, сур'ёзнае мерапрыемства арганізаваць там з добрым апаратам, з добрым гукам, з умовамі. Ну, так добра, вось гэтыя трое адмовіліся, таму што не разумелі, куды іх запрашаюць, таму што пабаяліся? Ну, я думаю, тут усе фактары. І пабаяліся, і не зразумелі, і не ведалі, як гэта будзе. Ну, это таксама наша такая памылка, што все вельмі хутка, і табе крыўдна, калі нехта адмаўляецца, хаця, ну, ты хочаш такую важную, ты павінен, ты разумееш усе яе гістарычнасць, а ты этому чуваку кажаш, а ён такі, ну, трэба падумаць. Кажу, як тут думаць, тут як бы вось, тут ты ж разумееш, это, і там падзея стагоддзя. Ну, не да ўсіх гэта было ну, той момент зразумела. Слухай, калі шчыра, вот запрашэнне Адэлі Вольскай, лічыш памылкай? Красные трапезы, это скарб для души. И навык проблемы
года. З Адэлі мы придумали прыгожа, мы придумали Што яна замест бацькі выступіць, так? Ідэя была нават не такая, была ідэя, што паколькі ў гэты час адбываўся канцэрт Белсаце, мы ўключаем прамую трансляцыю Белсата, перадае прывітанне Вольскі, выконвае песню ў прамой трансляцыі, пасля мы паказваем новы кліп, а пасля кажа: тата, там, Прывітанне ты з там, Менска. а я тут за цябе. Ну, вось была такая ідэя, што яна у яго сапраўды не атрымліваецца, і я вось, ну, такая пераемнасць пакалення. Сцэнарна гэта павінна было прыгожа атрымацца, але паколькі там за гадзіну да сканчэння мерапрыемства у нас яшчэ 2 гадзіны праграмы, а у нас гадзіна часу. І міліцыянты стаяць, міліцыянеры з гадзінніка, кажуць: хлопцы, у вас у заявцы было там, да не памятаю, до 18, так. Вось у 18, калі ласка, все павінна скончыцца. І мы пачалі гнаць праграму, там давялося хутка скарачаць, каб усё ж такі даць усім слова, каму мы паабяцалі слова, але, ну, ось таму, можа быць, некаторыя нас і крытыкавалі, што... Так, вось гэта не атрымаўся гэты тэлемост, ці як не гэта атрымалася, задэлі? таму што фізічна ўжо на гэта часу не было і магчымасцяў зрабіць. Другі паверх, мы там, ён на сённяшні момант такі больш для гасцей, там мы, ну, рэдка бываем, таму што няма часу і хапае на першым прасторы, а гэта калі вось прыязджаюць сябры, знаёмыя, родныя, то усе яны... Сюды бацьку засяляеш, калі прыязджае. Да, бацьку ўжо сюды. Это вось гардеробная Каціна, это мара любой жанчыны. Мы адразу ёй сказалі, ось, сказала, у мяне павінна быць гардеробная. Ну, бачыце, пакуль мы пераехалі не так давно, то тут яшчэ такі бардак. Тут 2 пакоі яшчэ. Это ўжо, ну, зараз пакуль для гасцей, потым, можа быць, дзеці сюды пераедуць, калі падрастуць. Ось 1 пакой. Тут как раз таки, зараз снимаю его, там, может быть, тут батька мой живет. Ну, это такие два покои для гостей, да. Я уже, ну, покольки все ж таки для себя будовал, я вырашил одразу, что у меня будет свой великий кабинет. Вот я хотела спытать, вот Катя хотела гардеробную, а да. Ты что хотел, вот, чтобы у тебя будет? Это цалком будет моя простора, это мой кабінет. Зараз ён, ну, яшчэ тут шмат чого трэба рабіць, але, в прынцыпе, все мои ідэі апошнія, все, што придумаю, все нараджаецца вось тут, і пакуль тут, ну, яшчэ такое все. Бачыце, это замест Бібліі. Светлана Алексеевич с подписом, с автографом. Все як трэба. Ну і санузел другого паверха. Он такі вялікі, так само такі. О! Слухай, тут жить можно? Ну так. Я думаю, что у Менска некоторые живут на такой площади. Ну, это вось дазваляе, я кажу, што ты глядзіш вялізны дом, але па коштах ён рэальна як кватэра ў Мінску. Что ты чакаеш 25 сакавіка? Планы амбітныя, хочацца зрабіць сапраўды вялікае крутое мерапрыемства, якое будзе прысвечана непасрэдна нашай незалежнасці. І будзем гаварыць і публічна, і праз мерапрыемства, пра важнасць гэтай незалежнасці, ось кансалідацыя яднання нацыі на каштоўнасці незалежнасці краіны. Як яно атрымаецца, немагчыма сказаць, як немагчыма сказаць было ў снежні 17-го года, якім будзе БНР 118-го года. То ж самае зараз мы вось толькі скончыцца там п'янкі, Новы год, мы адразу ўжо ідзем там у студзені падаваць заяўкі, ўжо рыхтаваць праграму і чакаць адказу і трэсці іх, каб нам далі канкрэтна зразумець ужо у студзені, у якім фармаце, на якую пляцоўку мы можам разлічваць у Мінску. Бо мы у снежні ўжо запусцілі кампанію, запусцілі першапачатковы збор сродкаў, але гэта пакуль, як кажуць, віламі па вадзе пісана. Гэтыя зборы ў мінулым годзе і цяпер яны вельмі розныя. Тады быў збор на канцэрт, і людзі вельмі разумелі, што гэта будзе, як гэта будзе выглядаць. Ну, цяпер яно такое пакуль што на сайце троху расплывістае. Тое ж самае было ў мінулы раз. Мы сказалі, што мы хочам правесці вялікае мерапрыемства, але мы не казалі канкрэтна. І збор, і таксама збор ужо пачаўся ў снежні. Спачатку ён быў вельмі слабы, там амаль не ішоў. Але калі людзі пачалі разумець, вось ім гэта дазволілі, вось пра гэта яны ведуць перамовы, як толькі пачала з'яўляцца канкрэтыка, адразу збор пачаў расці шалёнымі тэмпамі. Я магу сказаць, што, напрыклад, мінулы раз мы сабралі 60 000 рублёў, аголам прыкладна. З іх
50% гэта ахвяравалі прыкладна 10-15 чалавек, то бок гэта Вялікія сумы там ад 1000 до 10 тысяч рублей, якія далі, ну, скажем, прыкладна 15 чалавек. Астатнія 50% гэта ўжо яшчэ 1000 чалавек, якія далі там уже по 5-10 рублёў. Але ў выніку на ўсе там краўдфандынгі паўдзельнічала ва ўсіх краўдфандынгах прыкладна 2000 чалавек, якія там ад 5 рублёў до 10 тысяч рублёў далі. А на мерапрыемстве было-то 1020, ну мы там кажам про 50, ну ладно, там хто не верыць у 50, скажем 20. У выніку ахвяравала то толькі там якая частка, гэта 10%. І вось калі б, напрыклад, з гэтых 20 тысяч кожны хаця 5 рублёў даў, то гэта ўжо было б зусім іншая сума і зусім іншыя магчымасці. Таму мы будзем і пра гэта гаварыць, што не трэба, каб вы давалі мільёны даляраў, вы дайце 5 рублёў. І тут, зразумела, трэба яшчэ пераканаць людзей, што мы гэтыя грошы заберем сабе, і я гэты дом пабудаваў не за тыя грошы, якія мы тады сабралі. Вось зараз вы да мяне прыедзеце, я думаю, што это будзе ўжо складаней патлумачыць, скажуць: не. Ну і вось адсюль можна паглядзець на всю нашу тэрыторыю. Вось бачыце, вось адныя суседзі будуюцца. Там была раней піларама калгасная, цяпер там людзі будуюцца. Вось там дом, гэта былая бібліятэка. Там дамы новыя таксама, там раней. Карацей, гэта была адміністрацыйная частка вёскі. Там з таго боку дарогі гэта жылая, дзе ўжо вельмі шмат. Гэта збольшага адміністрацыйная частка. І вось там, калі адсюль не вельмі бачна, вялізнае поле, дзе былі калгасныя фермы, калі мы яшчэ толькі пачыналі будавацца, яны там стаялі. Зараз все это прыбралі, і можа, хто зацікавіцца, у сельсавеце і Вінецкім пачынаюць рэзаць участкі і прадаюць іх. І вось, напрыклад, участкі там, ну, апошні аукцыён зараз быў каля 3000 рублёў, можна купіць 15 сотак участак тут. Ну, по аукцыёну, можа, пасля даражэй будзе, але вось ад 3000 рублёў стартуюць участкі. В прынцыпе, ну, мне падаецца, там $1500 аддаць за участак. Плюс мы стварылі ўжо кааператыў, і у нас, ну, праз год будзе газ. Тут наогул стане, як кажуць, залатое месца з газамі, усе сюды захочуць. І таму я думаю, што нам уже не так сумна тут будзе. А што ты збіраешся казаць тым людзям, для якіх быў гэтым матывуючым фактарам тое, што гэта стагоддзе? Ну і гэта заўсёды дата. То есть ты разумееш, што наступныя там 200 гадоў ты не дажывеш. Ты мусіш і паўдзельнічаць і грашыма, і прыйсці на канцэрт. Вось зараз все-таки градус, ну, вось гэтага значнасці, яна, ну, зніжаецца. 101 год, ну, 102, 103. Прыкладна тое самае плануецца. Вот дзе, што новае? Ну, будзе? Не тое самае, я б сказала, што, ну, мы хочам зусім не тое самае зрабіць. А важнасць, ну, все мы говорим, жыве Беларусь, жыве вечна, да. Теперь уже можно конкретно сказать, что жыве вечна актуальны вокліч, бо БНР-100 адбылося, вечнасць, век ужо адзначылі. Теперь першы год новай Беларусі. І мы хочам сказаць, што вось гэтае мерапрыемства, тое, што будзе адбывацца, гэта будзе старт жыцця новай незалежнай Беларусі. Сімвалічна можна сказаць, што это наш першы год. Вось першы год, важны год. Сапраўды зараз мы бачым, што адбываецца геапалітычна вакол Беларусі. І там, і тыя прэсуюць, гэта не разумеюць, што зрабіць, і туды, і сюды. І вось якраз такі, і мы кажам, што, глядзіце, мы зноў, груба кажучы, пачынаем з нуля, з адзінкі, з першага года, бо колькі мы гаворым пра гэтую незалежнасць, а яе то няма, і яна зараз аказваецца яшчэ і пад пагрозай, што нам кажуць: чувакі, нахер вам эта незалежнасць, жывіце ў складзе великой и могучей, да, страны. И мы готовы и будем ходить там во всякие державные службы. Треба в администрацию президента пойдем, треба в ГБ, пойдем в ГБ, але тлумачить им, что мы робим. Мы робим важную справу для того, каб вось якраз таки аб'яднаць беларусаў і паказаць: глядзіце, у нас ёсць свая краіна, мова, незалежнасць і шмат, і гатовыя ў тым ліку з імі гаварыць і тлумачыць, што тое, што мы робім, гэта важна і для вас, каб вы заставаліся ў тым ліку службоўцамі гэтай краіны, а не нейкая іншая, якая тут можа з'явіцца. Так вось амбіцыя, гэта зноў жа оперны тэатр ці нейкая меншая пляцоўка? Я думаю, што больше. Оперны тэатр аказалася, што не вельмі зручная пляцоўка. Ёсць шмат іншых пляцовак, якія нашмат больш зручныя. Арт-сядзіба і сын Бальбай. Гэта адно і тое ж?
Не, гэта не тое ж, і вось зараз для мяне важная задача патлумачыць людзям, чым гэта адрозніваецца. Цябе пастаянна тады неправільна падпісваюць, пастаянна ёсць блытаніна ў СМІ. І вельмі хлопцы мае з арцядзібаўцы, ну, ўжо так перажываюць, нават псіхуюць, калі заходзяць у арцядзібу, там ніводнай рэчы не прадаецца, нічога няма, і так людзі заходзяць, так, а што это за крама, а дзе тут што, вось, нема ж тут нічого. Я ім тлумачу, вы, калі ласка, пройдзіце далей, вось там крама. Хаця вісіць вялікая шыльда арцядзіба, культурная пляцоўка, але ўсё адно людзі туды заходзяць як у краму. Чым адрозніваецца тут канкрэтна, што Сын Бальбай гэта цалкам камерцыйны праект, які цалкам існуе за тыя сродкі, якія зарабляе тое, што мы прадалі, за тое мы і жывем. А глядзі, ёсць такое меркаванне, што арт-сядзіба гэта такая НЖОшка, якую ты выкарыстоўваеш для таго, каб рабіць бізнес у межах іншай структуры Сын Бальбай. Сын Бальбай якраз такі з'явіўся ў той крытычны момант, калі зноў нас выгналі, якраз такі мы былі зусім недалёка ад свабоды на інструментальным завулку, зноў нас выгналі, праз некаторы час там з такімі пісюнамі адчынілі секс-шоп, а ў цябе зноў няма памяшкання, а пантанасць. І вось у гэты момант, крытычны момант, якраз такі з'явіўся Сын Бальбай, таму што, як кажуць, ёсць попыт, няма прапановы. Я, ў прынцыпе, пра гэта даўно думаў. Ёсць аўдыторыя, з якой мы ўжо напрацаваныя. І вось так паступова з'явіўся сайт, пасля мы прыдумалі з Франакам гэтую вышымайку, спачатку як таксама, такая, як мерч для конкурсу. І яна як выбухнула. Я разумею, што ўсё, сайт трэба запускаць. І гэта адбылося неяк паралельна. Я рыхтаваў Сын Бальбай, і паралельна з'явілася вось гэта вышымайка, якая якраз такі стала такім файным пачаткам існавання гэтай крамы і дала зарабіць нейкі першыя там грошы. Бо гэта якраз такі адбылося ў той момант, калі пайшоў попыт, ты не чакаў такога попыту, і ты не ведаеш, што табе рабіць. Табе людзі хочуць купіць майку, а ты разумееш, што ты ім не можаш адмовіць, таму што, па-першае, гэта грошы, якіх у цябе асабліва не так і шмат. І гэта важна. І, карацей, так было смешна. І, карацей, бізнес пайшоў, і атрымалася, што Сын Бальбай стаў падтрымліваць арт-сядзібу, так? Так. На першым этапе падтрымліваць, але то бок, не тое, што сказаць, гэта паралельна. То бок, мы, напрыклад, паколькі гэта ўсё існавала ў адным памяшканні, то арт-сядзіба падтрымлівала Сын Бальбай і Сын Бальбай. Гэта было адно цэлае. Але паступова, як кажуць, бізнес перамог, я зразумеў, што я не магу, і я бачу, што ў мяне там атрымліваецца. І была праблема, што ўжо немагчыма праводзіць мерапрыемствы арт-сядзібы ў гэтым памяшканні, бо там ўжо ўсё застаўлена тымі скрынкамі з таварам. І ў пэўны момант мы зразумелі, што ўсё, трэба шукаць памяшканні і ставіць. Вось арт-сядзіба асобна, Сын Бальбай асобна. Арт-сядзіба адна юрыдычная асоба, Сын Бальбай асобна. У Беларусі ж ёсць і іншыя БЧБ-бізнесы. Але настолькі раскруціцца удалося толькі табе. Як ты думаеш, у чым камерцыйны поспех? У чым сакрэт камерцыйнага поспеху? Апроч там попыту на беларушчыну, але попыт на беларушчыну ён для ўсіх, напэўна, такіх прадпрымальнікаў. Па-першае, якраз такі тут бэкграунд ёсць. Я ўжо там з 10-11 класа ўжо пачаў гэтым жыць. Мова, культура, гісторыя, там все гэта мне стала цікава. Я пачаў гэтым асяродку, там ужо мне зараз 31, тады было, это уже 15 гадоў я ва ўсім гэтым бурлюся. Пасля з'явілася арт-сядзіба. Это кучу контактаў, кучу мерапрыемстваў, сацыяльныя сеткі, гэта ўжо нейкія аўтарытэты. Я думаю, все ж таки нейкі ёсць талент. Да, ёсць нейкае імкненне, і просто там паговорыце з маімі людзьмі, што я працую з раніцы да ночы, я магу і ў 2 гадзіны, і ў 5 гадзін людзям пісаць там, што трэба зрабіць. Я ведаю, што яны зараз не прачытаюць з раніцы, але просто калі мне гарыць, мне бамбіць нешта, я хачу гэта зараз напісаць, бо пасля забуду. Я працую, я увесь час працую. Вот, в принципе, такі наш клуб. Былы клуб уже. Теперь это ранее был не жылы фонд, теперь это уже жылы паўнавартасны дом у Воложынскім раёне. Што, тут просто быў вясковы клуб? Што тут адбывалася? Калі я яго набыў, гэта быў
14 год, тады ўжо гадоў, можа, 5 ён не функцыянаваў. Раней вёска Падневіча, она была цэнтрам сельсавета, адпаведна, гэта быў клуб, там вось быў сельсавет, была тут школа, вось толькі ў мінулым годзе зачынілі пошту, аддзяленне пошты. Адзінае, што засталося з адміністрацыйных дзяржаўных будынкаў, тут толькі крама «Родны кут», такая дапатопная, галімая, ну, як і ўсе крамы «Родны кут». Што тут было? Вось тут канкрэтна, дзе мы знаходзімся, тут была сцэна. За сцэнай быў такі невялікі пакойчык, дзе бацька мой, ну, які, в прынцыпе, усю будоўлю тут, як кажуць, курыраваў і быў прарабам. І он вось тут за стенкай першыя гады, калі толькі мы разбуралі тут усё. Ён прям вось тут у клубе гэтым і жыў. Тут реально, в прынцыпе, быў такі класічны драўляны клуб, савецкі, пабудаваны з дрэва. Ну, як мне казалі па легендзе, там, з нейкага там панскага дома, калісьці гэтае дрэва перацягнулі і пабудавалі ўжо пры саветах тут клуб. І ён, по-моему, быў пабудаваны ў 60-е гады. І вось, ну і тут быў, в прынцыпе, цэнтрам жыцця вёскі. Колькі мы тут бутэлек адкапалі, колькі нейкіх артэфактаў, там нейкія нават часопісы «Вожык» там 80-х гадоў яшчэ на даху валяліся. А калі клуб функцыянаваў апошні раз, апошні год? Я не ведаю калі, но здаецца, ён недзе на пачатку 10-х гадоў ён уже перастаў функцыянаваць, але шмат людзей, мясцовых, суседніх вёсак расказвалі, што сюды ездзілі і на танцы, і на нейкія танцавальныя заняткі, і выбары ўсе галасаванні адбываліся тут у клубе. Мы шыльду знайшлі там участак нумар такі-то вось. То бок, ну, гэта быў такі цэнтр жыцця гэтай вёскі і сельсавета, калі яна была цэнтрам сельсавета. Зараз тут была сцэна. Да, тут было. Так, зараз это ўжо мы адносімся да Івенецкага сельсавета, то бок ужо ну ўсё узбуйнілася, бо ну вёскі паміраюць. У прынцыпе на сёння гэта вёска, хоць яна роўна 40 кіламетраў ад Каменнай Горкі, збольшага ўсё ж такі тут людзі прыязджаюць на выходныя, як кажуць, як дачнікі. А навошта ты прыбраў сцэну? Мог жа пакінуць і тут нейкія вечарынкі арганізоўваць для арт-сядзібы, для Цымбальбая? Калі ўсё набывалася ўсё даволі спантанна. Я такі там вось знаёмы, які калісьці набыў яго у калгаса і пасля праз некаторы час зразумеў, што ён асабліва яму не патрэбны, мне перапрадаў яго, бо яго тут там па суседству свой дом, у прынцыпе ён уже пабудаваўся і гэтая тэрыторыя яму не патрэбная была. І я думаў, што гэта можа стане такой загараднай арт-сядзібы, можа нешта яшчэ, там можа гэта проста я там дабудую і гэта будзе там такі дадатковы бізнес буду здаваць, каб людзі прыязджалі сюды там адпачываць, ну як такі агратурызмам заняцца. Але неяк мы пачалі будавацца, перарабляць, ты разумееш, што ты укладаеш сюды і ўсё жыццё, і ўсе грошы, і ўсё, што ў цябе ёсць, і ты ўжо паступова разумееш, што для кагосьці не хочацца гэта рабіць, а ўжо рабіць для сябе. І так паступова там кучу ідэй была. Мы спачатку нават не думалі, што мы тут зможам жыць, бо ўсё ж такі, калі кожны дзень ездзіць на Мінск, это мінімум 1,5 гадзіны, гэта дарога туды-назад. Але там з Вінецкімі пагаварылі, усе тут так жывуць, і бо ўсе ездзяць на Мінск. І зараз уже мы паўгады жывем, в прынцыпе, я прывык і ну даволі нармальна. І ўжо ты разумееш, это тваё, і камусьці гэта здаваць, ператвараць у нейкі там грамадскае месца не хочацца, бо тут укладзена да апошняй капейкі асабістых грошай там. Это твае грошы? Так, это мае ніводныя там капейкі, не ведаю, гранта там, чыйсьці грошы. Это ўсё, што я шчыра зарабіў я, мая сям'я, Каці сям'я. У дэмакратычным такім асяроддзі модна вот высвятляць, хто агент, хто не агент. Можна уявіць, што ёсць такая думка, што раскруціць такі маштабны БЧБ бізнес без таго, каб на гэта была згода з боку камітэта дзяржбяспекі, немагчыма. Ось скажы, у цябе былі калі-небудзь нейкія размовы, сустрэчы, прапановы з тымі людзьмі? Канешне, былі. Это зразумела, і гэта было адзін раз, шчыра кажу, адзін раз было за ўсё маё жыццё, калі я ведаў, што я размаўляю з прадстаўніком КДБ. Гэта было ў 11 класе. Як гэта выглядала? Я начытаўся ў інтэрнэтах, тады ў інтэрнэт-клубе, што ёсць такая арганізацыя «Зубр», і калі я стану сябрам «Зубра» і арганізую ў людзі суполку зуброў, то я за гэта атрымаю пейджер, і яшчэ буду крутым манам, і як бы, ну, па-перше, мне гарэла, я там слухаў ужо Вольскага, я хацеў там «Зубр», там, ну, іх было такая вось гэты романтызм. І я звязаўся там праз нейкія e-mailы там з імі, і кажуць, хочаш стварыць суполку, зрабі 3 справы. Павесь бел-чырвона-белы сцяг,
у публічным месцы мы табе даем балон, напішы дзе-небудзь жыве Беларусі з фоткай гэта. І трэцяе, расклей па гораду улёткі жыве Беларусь, стань зубрам. Сцяг мы повесили там у меня, ну, у Лиді дом, и он выходит на такую кольцевую дорогу, мы повесили с 7-го поверха, там с балкона, там его повесили, с улицы сходили, сфоткали, ну там никто его не бачить, але повесили. Жыве Беларусь сам я не пошел писать, але дал хлопцу, там, знаем, кажу, ты напиши. Так само написали в неких там подворотнях за гаражами, ну, было як бы страшновато. А улетки пошли клеить. Взял я сябра, пошли ночью клеить улетки. 11 класс, выпускные, все уже хутка, вучень года, школы я. Пошли клеить улетки, хопочки, спыняется машина, люди в штатском, ну, просто выбегают, что вы тут делаете, фух, и за нами. И мы дворами там по хатах разбегаемся, я сбегаю, меня не догоняют. Хлопца моего одноклассника догоняют, ловят. Праз некалькі гадзін он прыбегае да мне, кажа, Паш, я всех сдал. Говорит, и выніку праз дзень у нас выпускны. У нас в школе уже выпускны. Ён вядзе лінейку школьную. Я вучень года. Я занял на гарадскім конкурсе другое месца, як вучень города. И такая классная, где вас там чакаюць в этом, как это называется, это покой. Ну и чувак таки сидит, дядька, откуда взяли, что, где. И вот у нас был такой допыт. Улетки это, что да, за улетки, все, у нас был допыт. Мы сказали, что в интернете спамповали, сами раздруковали и расклеивали. Никто нам ничего. Ну мы, наколькі я памятаю, никого там не сдали. Просто вот раздруковали. И вынику была комиссия, на комиссию батькам дали штраф, нас поставили на некий там улик. И вот это реально был контакт, ну, наколькі я разумею, с представником. Все. То есть символ Байерд, сядзіба, нічога? Приходили милиционеры, які казали, на вас поступила анонимка, вы продаете фашистскую и запрещенную символику. Я кажу, проверяйте. В вынику праз тыдзень приходит папера, что справа зачинена за отсутностью склада злочинства. Ой. А вось калі казаць пра іншыя БЧБ бізнесы, ну яны ж ёсць, які ў цябе з імі адносіны? Вось гэта як у вас там картэль, нейкая свабодная канкурэнцыя, вайна на знішчэнне? Першымі з'явіліся Гонар і ЛСТР. Так. Недзе Сімбальбай з'явіўся праз паўгады, можа быць, праз год пасля іх. Але ў нас адразу была іншая канцэпцыя, што мы не бренд, мы такія беларускамоўны змагарскі патрыятычны мас-маркет. Мы прапануем тое, чаго людзі даўно хацелі, але чаго ніхто не прапаноўваў. І мы сказалі, да, мы прадаем адкрыты бел-чырвона-белыя сцягі, бо мы ведаем, і мне асабіста да гэтага не раз пісалі людзі, дзе ўзяць. Я думаю, чаго мне кудысьці накіроўваць, калі я магу сказаць, што ў нас ёсць, мы самі можам прапанаваць. Усе астатнія крамы ўжо адчыняліся пасля нас, і ў тым ліку, і там, дзякуючы нейкім маім кансультацыям. Вось глядзі, такая сітуацыя. Прыйшоў пакупнік і кажа, вось я хачу там вось нешта. Ты ведаеш, што у вас гэтага няма, і ну там не будзе бліжэйшы тыдзень, год. Але ведаеш, што ёсць у канкурэнта. Ты адправіш да канкурэнта гэтага чалавека, ці там пераканаеш купіць нешта, можа, з гэтай серыі, нешта падобнае, што ёсць у вас? Я думаю, што і ў прынцыпе такое не адзін раз было, мы адправім. У нас няма такога жорсткага, ну, прынамсі, ну, я не адзін, у нас вялікая каманда, але моя пазіцыя такая, што мы робім адну агульную справу. Там, напрыклад, у Мікіты Броўкі іншая пазіцыя, там, мой, можна сказаць, там, правая рука, ён кажа, не, мы павінны быць галоўныя, лепшы, і ўсё павінны браць толькі ў нас. Нават у нас у камандзе у нас няма такое агульнае меркаванне. Увесь час усё нараджаецца нейкі. Ну так вось глядзі, вось гэта якраз і сутыкненне вось такіх двух падыходаў, таму што калі як справа, так, вы робіце адну справу з іншымі БЧБ бізнесамі, але грошы яны ж розныя. Тут я скажу, што я за тое, каб ва ўсіх у іх было ўсё добра. А вышымайка гэта класіка ці гэта ўжо антытрэнд? Спачатку гэта быў супер змагарскі сімвал, калі ты апрадуў вышымайку, все ты бандеравец, там, БНФ-авец, ці хто заўгодна. Я на сабе гэта нават адчуваў, калі першыя разы апрануўся такі погляд.
хто это? А пасля я гляжу, што гэта хочуць шмат хто, і шмат для каго гэта такі праява нейкай пазіцыі спачатку. Пасля гэта становіцца ўжо нейкай папулярнай штукай, якую хочуць усе. Пасля з гэтага робяць рэмейкі, і ўжо на сённяшні момент гэта ўжо попса. Вось пра пагоню я не магу такого сказаць. Ну, это класіка. Да, вось якраз такі. Ну, і пра арнамент я таксама не магу сказаць. Увесь час зараз з'яўляюцца новыя прадукты, дзе арнамент выглядае дарэчна, і зноў жа перапрацавана, па-новаму зроблена, і зноў жа это выглядае круто. Мы зараз запусцілі 10 новых принтов. Хлопец присылае в ВК, каже, ось я придумав такий малюнок. Я гляжу, ну, написано белорусский дармоед і вілы. І вілы, ці, як там вілы показати, вілы. І ну, я так поглядзеў, нашым скидваю яком, кажу, трэба рабіць. А я не бачу ў гэтым прынце там супер чагосьці такого прикола. У выніку мы яго запускаем, ён топ-1. За 2 тыдні 500 замоў. Это як бы прыкладны эфект, як быў з вышымайкай. Так. Усе пачынаюць замаўляць, і я разумею, што наколькі гэта актуальная тэма і наколькі гэта людзям важна. Нават не важна, як гэта намалявана, ім важна вось гэты такі ўнутраны пратэз паказаць. Сімбаль бай ёсць у гайдах для замежнікаў. Але таксама вядома, што шмат замежнікаў, якія ну, там ведаюць нешта пра Беларусь, едуць сюды ў нашыя краіны за такой савецкай вось гэтай экзотыкай. І ці былі нейкія думкі, там, не ведаю, з-пад прылаўка прадаваць, можа, Сталіна, матрошак? Ну, ні ў якім выпадку. Калі мы такое зробім, то мы это раз і назаўжды згубім давер. І ўсё, што было зроблена за гэтыя гады, проста яно будзе змыта. Ну добра, але глядзі, вось Лукашенко. Ну гэта ж абсалютна нармальная практыка, што ў любой краіне ты можаш купіць сувенірную прадукцыю з выявай сучаснага прэзідэнта. Давай я возьму сюды. Ці запытвалі ў цябе калі-небудзь што-небудзь з Лукашэнкам? І ці ёсць такі план вырабіць? З Лукашенкам можна было б зрабіць прынт, я думаю, што ён быў супер папулярны, але яго трэба зрабіць такім, каб ён быў, ну, ён павінен быць прикольный, я б так сказал, что это павінен быць такі... Мы не рабілі, але гэта можна было б зрабіць. Я ведаю, што это карысталася якраз такі попытам, як і выглядала б як такі вось... Ну, бо Лукашенко таксама часткова бренд гэтай краіны і такі сувенір з Беларусі, як тыя ж магніцікі з аўтазакам. Супер папулярныя. Былі людзі з аўтазакам набываюць тыя магніцікі. А вось гісторыя у нас была класная пра тое, як нам прапаноўвалі і маглі мы шмат зарабіць у момант, калі б ну, вось, пайшлі на тую супрацу, якую прапаноўвалі. Да? Гэта было з МЧС-ам. Міністэрства надзвычайных сітуацый быў чэмпіянат свету ці Еўропы па пажарным спорце. Яны хацелі вось каманда выхадзіць у такіх вышыванках, ну, вось гэтая зборная беларуска. І кажуць, вы нам на гэтых вышыванках, вось тут чырвона-зялёны сцяжок. Ну, трэба, каб вышылі, будзе вышыванка і чырвона-зялёны сцяжок. І мы такія, і мы разумеем, што мы не можам вышыць гэты сцяжок, а партыя замова вялікая. І я схлусію. Я кажу, вы разумееце, што на чырвона-зялёны сцяжок вельмі шмат нітак трэба. І чырвоная і зялёная плотная вышыўка. І гэтая ваша вышыванка будзе на рублю 10 даражэй, чым калі вы проста чырвоным напішаце Беларусь. І ў выніку, вось дзякуючы таму, што я схлусіў, хаця это па кошту было паднолькава. Але я ім сказаў, што давайте проста Беларусь. І яны пагадзіліся, мы гэтую замову зрабілі, але мы сабе не здрадзілі ў гэтай сітуацыі. Ты вельмі доўга будаваў дом, і твае бацькі, бацька твой курыраваў будоўлю і дапамагаў гэта ўсё рабіць. Так, бацька ў мяне наогул, ён да гэтага, як, ну, ён не прафесійны будаўнік, ён усё жыццё там працаваў каменшчыкам, будаваўся, і да таго, як пачаць тут будаваць, ён на АЭСе працаваў. І апошні час ён там зарабляў, там, у лепшым выпадку 500 рублёў на этой АЭС. Я ім кажу... А пасля ты яго наняў, і ён стаў больш зарабляць? Можна сказаць, што я яго наняў, але я яго паставіў перад фактам. Калі я набыў, я ні з кім не раюся, нават з Каці не раюся. Нешта мне так вот стрельнула, і все, набываю. Нейк мода пайшла, гэта недзе там за горадам, на Воложыне, набываць усе гэтыя хаты вясковыя набываць. Ну, і я як бы паддаўся вось гэтай модзе, што трэба ўзяць. Спачатку ўзяў, пасля пачаў думаць, што з гэтым рабіць. І бацьку прывёз і кажу, все, ось я набыў клуб. І он такі глядзіць, кажу, там матам, да што это, навошта, што з гэтым рабіць? Все, будзем з гэтага рабіць хату. І ён як бы так, я яго паставіў перад фактам,
Ён зразумеў, што яго выхада ніякага няма, трэба сыну дапамагаць, і вось так, в прынцыпе, 4 гады ён фактычна, ну зараз ён паехаў там у Ліду, да мамы там. 4 гады будавалі. Слухай, ты вёў нейкую, вось ты кажаш, модна хаты, ці вёў ты нейкую бухгалтэрыю? Колькі аддаў ты грошы? Колькі каштавала гэта хата з гэтым рамонтам? Ну, калі набываў сам менавіта клуб, калі вось непасрэдна яго набываў разам з зямлёй, тут амаль 20 сотак, каштавала крыху больш за $10,000. Ну, то бок сам клуб і права на гэту тэрыторыю. Тады яна была ў арендзе, зараз яе ўжо перавёў там у, як называецца, пажыццёва наследуе. Ну, змяніў форму ўласнасці, змяніў форму ўласнасці клуба. $10,000. А пасля, в прынцыпе, усё, калі ты ўжо, шмат хто мяне зразумее, калі ты ўжо у нейкую будоўлю увязваешся, то па выніку ўсё, што ты зарабляеш, ужо сыходзіць на гэтую будоўлю, это, як кажуць, такая невычарпальная яма. Ну, я магу сказаць, што, в прынцыпе, тут укладзена грошы на добрую, вельмі добрую кватэру ў Менску, это дакладна, вялікую кватэру ў Менску. То бок, ну, ўсё тут. А што тут? $100,000, я думаю, ўжо прыкладна. 100 000. Ці былі нейкія прыклады, ці можаш прывесці, калі ваша беларуская мова і прабеларуская скіраванасць станавіліся нейкімі перашкодамі, ну, вот, для бізнесу? Каб хтосьці штосьці нам сказаў, таму што мы нейкія неправільныя, такога не было. Наадварот, у нас вялікая доля – гэта карпаратыўныя замовы. У нас замаўлялі, ну, я зараз буду доўга пералічваць кампаніі, якія ў нас зрабілі замовы. І нешта выраблялі канкрэтна ім пад іх замову, і нешта яны замаўлялі. Гэта і айцішнікі, і буйныя банкі, і дзяржаўныя прадпрыемствы. Асабліва пад Новы год, пад святы, то колькасць карпаратыўных замоў, яна павялічваецца каласальна. Слухай, вот усе ведаюць вашыя чэкі, і шмат для каго это нават сувенір, там, дзе вот напісана «Жыве Беларусь». Так. А вось увогуле дакументацыя у вас на якой мове ідзе? Дакументацыя у нас дамовы, рахункі, вядзенне у нас усё на рускай мове. Чаму патлумачу? Мы працуем з 1С-кай. 1С – это бухгалтарская праграма, створаная рускімі, спачатку для Расіі, пасля адаптаваная для беларусаў. І весці ў 1С на беларускай мове, ну, гэта нереальна, гэта немагчыма. Ты можаш дамовы па-беларуску зрабіць, там нешта, камунікацыя у нас уся на беларускай мове. Але вось калі даходзіць да такой, там, да падаткавых спраў, да ўсяго гэтага, пакуль губляць час і проста дзеля прынцыповасці рабіць па-беларуску, это проста у цябе з'яўляецца дадаткова куча гемара, якім трэба дадаткова займацца, а ў цябе і так на ўсё няма часу. І думаеш, што... Хачу памяняць троху тэму. Слухай, вось навошта вы ўвогуле з арт-сядзібай з цым Бальбаем палезлі ў футбол? Вось, глядзі, гульцы зборнай, яны ў нашым стрыме падчас прэзентацыі новай формы зборнай, яны ў інтэрв'ю не маглі 2 слоў звязаць на любой мове, не кажучы ўжо пра беларускую. А любимое белорусское слово? Белорусское слово. Ну вот, ожины, ежевика, да? Все верно? Но вот видите, я просто, когда ездим в Робинсон Клаб, там вот есть такие у нас рекламные щиты. Ну это вот некая просто атрымліваецца антырэклама беларушчыны. Ці не? Як ты думаеш? Першы раз мы полезли самі. І мяне просто натхніла вся гэтая кампанія Герчыкова і Беражкова, калі яны запусцілі белыя крылы, вось гэты рэбрэндынг зборнай, гэты арнамент. І я жартаваў тады, што... І для мяне было яшчэ приколам, што вось у іх на форму, якую яны зрабілі і выбралі арнамент, вось гэтая цэнтральная зорка, яна была один у один, як лога Сымбальбай. Ну гэта ты кажаш пра вось гэту першую форму. Другі раз ужо... Там Герчыкаў і з федэрацыі прапануюць, давайте яшчэ што-небудзь разам зробім. Але не было ідэі такой, што ж зрабіць. І вось пасля, калі там Ліга нацый пачыналася, ён кажа, вось у нас ёсць новая форма, але не хапае ёй нейкай разынкі беларускай. Ёсць арнамент, але давай што-небудзь яшчэ зробім. Шрыфт нейкі там арнаментарны, ці штосьці яшчэ. Я падключыў 5 дызайнераў. Збіралі прапановы, абмяркоўвалі на трыбуне пра это ўсё, вялікі блог ёсць, як мы рыхтавалі вось гэты новы шрыфт.
І вось, ну, з гэтага пачалося. Пасля кажу, давай прэзентацыю класную зробім. У выніку атрымалася класнае мерапрыемства, падцягнулі туды і медыа, і людзей. Нас яны пасля першы матч Лігі нацый, наша лога, арцядзібы, сімбалі на стадыёне, на новым Дынама. А пасля на гэтым матчы людзей не пускаюць чырвона-белымі сцягамі, забіраюць гэтыя сцягі, выводзяць. І я ім пішу, кажу, не, хлопцы, так не пойдзе. Вы ведалі, што мы белыя, чырвона-белыя, што мы такія, і ў тым ліку мы супрацоўнічалі з вамі, каб паказаць, што бела-чырвона-белыя і чырвона-зялёныя могуць быць разам і сумесна рабіць нешта важнае. І ваш кіраўнік вашай федэрацыі, зараз другі чалавек у Беларусі, ён можа паўплываць на тое, каб такіх сітуацый больш не было. І пакуль, ну, яны сказалі, што міліцыя асобна, федэрацыя асобна, яны ніяк не ўплываюць на тое, як паводзіць міліцыя, ім самім гэта не падабаецца. Ну, я кажу, не можа такого быць. У вас все ж такі людзі, якія кіруюць федэрацыяй, это не апошнія людзі ў краіне. І калі захочуць, гэта пытанне можна асабіста абмеркаваць, вырашыць. І мы пакуль спынілі супрацоўніцтва, пакуль вось, ну, ёсць такое перадузятае стаўленне. Яны на нас пакрыўдзіліся за тое, што мы пачалі там пісаць, якія яны дрэнныя, і тое, што, можа быць, это ўсё не трэба вам такое ўсё это публічную прастору выводзіць, а ўсё паступова зменіцца. І мы на іх пакрыўдзіліся, што, ну, вы пакрыўдзіліся за то, што заўзятараў там выводзяць з чырвона-белымі сцягамі. Але вот усё-таки, калі пра форму казаць, ну, это ваш дызайн быў. Не, форма цалкам акрон, нашыя толькі лічбы. Толькі лічбы, але ты згодны, што нават у параўнанні з першымі белымі крыламі, ну, гэта такі крок назад і ў плане дызайну, і ў плане беларушчыны, і ў плане беларускай мовы. Першае круце, ну, я табе шчыра скажу, што яны нам не паказвалі да апошняга моманту форму. Яны сказалі, трэба зрабіць літары, а форму саму ўжо на фотках не паказвалі, таму што баяліся, кажуць, уцечкі інфармацыі. Калі Румаса прызначылі прэм'ер-міністрам, то, ну, і з боку цябе асабіста, і з боку там прадстаўнікоў, ну, арцядзібы Сімбальбая быў такі, ну, не ведаю, такі аптымістычны ажыятаж, скажем так, такія казалі, што новыя магчымасці з'яўляюцца, новыя нейкія праекты магчымыя. Ну, вот скажы, наколькі гэта ўвогуле апраўдалася, і ўвогуле вось яго прызначэнне прэм'ер-міністрам, гэта плюс для краіны ці мінус? Ну, калі казаць пра футбол, то, ў прынцыпе, яны дасягнулі заяўленай першай мэты. Калі мы абмяркоўвалі, мэта была якая? Выйсці ў Лігі нацый з групы. Гэта першая была задача. Гэтая задача выкананая. І у тым ліку, не ведаю, мы ў гэтым нечым дапамаглі. Што будзе далей, гэта ўжо будзе альбо поспех, альбо правал, альбо ногул сенсацыя, што мы патрапім на еўра. Наконт Румаса прэм'ера, ну, ён прикольны дзядзька. Ну, мне падаецца пакуль, што ён такі цікавы, ясна, што ён вельмі цікава па-беларуску гаворыць. Ён гаворыць такім, як беларускі ксёндз. Шаноўныя сябры, хачу вам сказаць, што гэта неверагодна. І ў яго было віншаванне ў мінулым годзе, просто такое навагодняе віншаванне ад федэрацыі футбола. Ён вельмі так цікава размаўляе па-беларуску, як вось у мне параўнанне адразу першы, як ксёндз, і як яшчэ было, але лёс склаўся так, што хрущ і папалам. Ты вось тады вот посціў з ім фоткі, вось гэта. Вось зараз, калі ён прэм'ер-міністр, ты спрабаваў з ім сустрэцца? І калі б сустрэўся, што б ты яму прапанаваў? Я, ну, федэрацыі, я пра, там, прадстаўнікам дэпартамента маркетынгу, з якімі мы супрацоўнічалі, я не раз казаў, давайте мы з ім сустрэнемся і пакажам, раскажам, якія мы хорошыя, што мы хочам і чаму важна яму патлумачыць, чаму важна, каб на стадыёне паралельна маглі прысутнічаць бел-чырвоны, белы сцяг і чырвона-зялёны. Мы прапаноўвалі, ну, пра гэта гаварылі, але яны сказалі, пакуль, типа, у дзядзькі шмат пытанняў, тут краіна, прэм'ер-міністр, ему да футболу ён у федэрацыі больш такая прадстаўнічая функцыя, то бок ён все ж таки там вырашае, калі вырашае самае важнае стратэгічнае пытанне, а не там нейкага дробнага. І таму пакуль, ну, не было такога, і ў іх жадання не было, і мы там не супер настойвалі наконт гэтага, таму пакуль не было, але я быў вельмі, ну, было б цікава. Параўнанні з гарадской кватэрай. Раскажы, што тут ёсць? Ці ёсць тут нейкія нязручнасці? Што тут? Батарэі, вада, прыбіральня? На сённяшні дзень, калі мы толькі куплялі, тут стаяла вось
тут і ў тым куце дзве печкі, сцэна і такі задрыпаны драўляны савецкі дом з ніякім дахам. В прынцыпе, ад таго будынка засталіся, вось вы нават зараз не скажаце, што тут драўляныя сцены. Вось засталіся асноўныя драўляныя сцены клуба, частку мы ўжо дабудоўвалі з блокаў. І, в прынцыпе, ад таго клуба реально засталіся толькі вось гэтыя драўляныя сцены і часткова фундамент. Все астатняе мы разбіралі, вывозілі, спальвалі, і вада, і цёплыя палы, і электрычнасць ёсць, адпаведна, ўсё астатняе таксама ёсць. Вада свая у нас, скважына, свідравіна зробленая, таму мы, можна сказаць, амаль цалкам незалежныя, толькі залежым ад электрычнасці. Электрычнасць ёсць, тады ўсё добра функцыянуе. Калі раптам не будзе электрычнасці, то ўжо будзе складаней, бо ясна, што ўсе сістэмы яны завязаныя на электрычнасці. І тут сучасны дом з усімі выгодамі. 2015 год. Выходзіць Статкевіч. Арт-сядзіба і ты, вы насілі Статкевіча на руках. Вось, можаш патлумачыць, што гэта было? Ці ты бачыў у ім нейкага супергероя? Ці ты хацеў гэтага супергероя з яго зрабіць? Што гэта было? Это была наогул супергісторыя, таксама моя любімая. Гэта было 22 жніўня. Чаму я памятаю, што это 22 жніўня? Таму што ў гэты дзень у меня быў дзень нараджэння. Мы сидели на арт-сядзібе, адзначалі мой дзень нараджэння. І тут залятае, я не памятаю, хто, Мікіта Броўка, ці хто, і кажа: Статкевіча вызвалілі. А мы уже крыху падвыпілі, дзень нараджэння святкуем. І такі: все, едем сустракаць. І нас чалавек 10, паехалі туды, там народу шмат. І мы такія вось на гэтым, як кажуць, на адреналіне. Пад допінгам, такі, трэба яго падняць на рукі, падымем, сябры, і мы там яго падкідваем, такія задаволеныя. Гэта было тады, гэта была вельмі такая эмацыйная падзея, але тут спрацаваў і дзень святочны, і што нас было шмат, і выпіты алкаголь, і сапраўды важнасць, і таму што Статкевіча я паважаю, і тады гэта было, і гэта я рабіў таму што для мяне гэта было гонарам, што вось я прысутнічаю вызваленні. Пасля мы з ім шмат разоў сустракаліся, абмяркоўвалі, ён запрашаў мяне там свае з ім больш працаваць, але нічога не атрымалася, бо мне гэта было не цікава, я бачыў, што з гэтага нічога не атрымаецца, у мяне ёсць свая арганізацыя, свая дзейнасць, якой мне цікавей займацца, і нам... Але ён мяне паважае, я яго паважаю. Але як думаеш, што з ім все-таки пайшло не так? Не ад яго ўсё залежыць ад каманды таксама. Калі ў цябе ёсць добрая, залежыць ад тых людзей вакол цябе, якія што табе кажуць, як ствараюць, якія крэатары ёсць, якая супольнасць. Усё залежыць ад таго, як ты вакол сябе кансалідуеш людзей, як аб'ядноўваеш, і як гэтыя людзі гатовыя нешта рабіць сумесна з табой, і далей што атрымліваецца. Статкевіч, значыць, не ўмее. Значыць, пакуль яго не атрымалася сабраць тую каманду, з якой ён можа дасягнуць поспехаў. Калі б цяпер вярнуўся Зянон, Пазняк, ці ты б яго сустракаў таксама, як сустракаў Статкевіча? Яго падкідваць лепш не трэба, бо ўжо ж такі чалавек значна старэйшы, уже не такі Статкевіч маладзейшы. Падкідваць яго не падкідваў бы, але гэта была падзея, бо мне крыху я Пазняка паважаю за тое, што ён зрабіў там у 90-х. Это по факту ён са сваёй камандай дамагліся незалежнасці Беларусі і таго, каб гэта стала незалежная дзяржава пад бела-чырвона-белымі сцягам пагонь. Але пасля вось тое, што адбылося, і тое, што ён з'ехаў, тут чалавек радзіма альбо смерць. І ён выбраў, што лепш чужына. То бок ты выбіраеш, альбо ты жывеш для... Як это патлумачыць? Карацей, ён выбраў лепш не смерць, то бок ён паміж радзімай і жыццём выбраў жыццё. Я не ведаю, што я па такой сітуацыі у момант X зрабіў. Альбо цябе там заб'юць, альбо ты застанешся жывы, але за межамі іншай краіны. Што б я выбраў?
я не могу зараз адказаць. Але ён, як той герой, які стварыў, ён все ж таки ну, не змог пайсці за Беларусь до конца. І, Ну, цяпер бы яго вяртанне нешта б змяніла? Ну, это было б цікава. Я не ведаю, змяніла б гэта што, але гэта было б цікава. Ну, гэта было б цікава толькі для журналістаў, для фотачак і селфі, ці гэта ну, глобальна паўплывала на В плане сітуацыю? бізнесу гэта было б добра. Можна было выпусціць з ім столькі прынтоў класных, Зянон вярнуўся, нешта такую натхняльную кампанію зрабіць, яно б спрацавала добра, як кажуць, добра пайшло б у плане. Ну, я жартую. Я не ведаю, што патрымалася, але ясна было б лепш, каб ён вярнуўся і дажываў сваё жыццё, нешта зрабіў для Беларусі тут, а не там. А ты вось нейкую такую беларускую актыўнасць з мясцовымі жыхарамі праводзіш? Ці ты вот ведаеш, як бывае, што там апазіцыйныя якія-небудзь дзеячы, яны ў сваім доме улёткі не кідаюць, каб не падумалі, што я апазіцыянер. Вот нейкая ёсць у цябе? У нас уже тут, в принципе, супольнасць ёсць. Там ракаўскія, там у той жа малой люцинцы, белы со своей мартиновой. Ну вот что конкретно? Вот калядаваць ходили, выйти до вас? Пакуль никуда не ходили. Зараз вось першы Новый год, першая каляда у нас тут. Ближайшее, что мы хочем, мы летом хочем започатковать все ж таки тут великий фестиваль. Есть великое поле каля вёски, есть место, где парковать машины, есть место, где ставить наметы, есть озеро, есть рака. Есть мара зрабіць добрый, сур'ёзны фестиваль. Ну і спадзяюся, мы вось гэта зробім. А летом мы уже не першы год тут праводзім летнікі арт-сядзібы, і вось наши маладыя валанцёры, якія пасля дапамагаюць рабіць і дзень волі, і вялікую колькасць мерапрыемстваў. Кожнае лета тут па некалькі дзён яны ўсе прыязджаюць і тут падымаюць на вушы ўсё мясцовае насельніцтва. Вось мы праводзім уже традыцыйна летнікі арт-сядзібы. Бел-чырвона-белы сцяг на доме будзеш вешаць? Вось у час летнікаў тут не адзін бел-чырвона-белы сцяг. У мяне на доме вісеў флюгер з пагоняй. Адразу яго павесіў, але аказалася, што ён пратрымаўся некалькі месяцаў і пачаў вялікая паруснасць і пачаў гнуцца. І ў выніку я той флюгер перарабіў, і вось на будынку у меня великая пагоня там ёсць. Сцяг, ну трэба прыдумаць толькі як, трэба нейкі флагшток, я думаю, што змесцім. Вось яшчэ пра гэтыя плакаты, з якімі у цябе была доўгая гісторыя, і вось вы іх там выдалі, і скажыце, было для цябе нечаканым тое, што пачалася гэта праблема, калі з'явіліся плакаты з Някляевым. Ну, проста зразумела, што Някляев успрымаецца ўладамі як такі непрымірымы праціўнік. І, не ведаю, калі вы там хацелі паэта ці пісьменніка, маглі Парлова, напрыклад, надрукаваць. Вось чаму ты справакаваў, атрымліваецца, ўлады, а пасля гэтая гісторыя так піарылася? Ну, па-першае, ўсё ж такі я, як кажуць, ужо такі спрацаваны піаршчык. Я разумеў, што калі б мы павесілі Арлова, павесілі мы билборд з Арловым і ўсё, і ніхто б гэтага не да, гэта важна было б. А калі з Някляевым, гэта у тым ліку быў эксперымент. Цяжка, цікавей заўжды ж рабіць нейкія эксперыменты і правяраць у тым ліку сітуацыю ў краіне на такіх гісторыях. Мы пайшлі на саступкі. Рекламная агенцыя сказала, яны кансультаваліся таксама. Ім сказалі, калі ласка, вешаць. Мы пашлі, спачатку быў Уладзімір Някляев, беларускі палітык, грамадскі актывіст, пісьменнік. Мы пайшлі на саступкі, і рекламная агенцыя сказала, што іх папрасілі, толькі пакіньце беларускі пісьменнік. Мы пакінулі беларускі пісьменнік, размясцілі. Я думаў, што, па-першае, я ясна разумею, што это будзе інфанагода. І хацеў зрабіць гэта інфанагоду, бо это ж рекламная кампанія, што у горадзе з'явіліся билборды з Някляевым. У мяне задача такая стаяла. Але ў мяне не стаяла задачы, каб хутка яго знялі і пра гэта пачалі ўсе гаварыць. У мяне задача была павесіць, каб пра гэта пагаварылі, і гэта класна, і звярнулі на гэта ўвагу. А тут атрымалася яшчэ і две інфанагоды. Спачатку павесілі пра гэта, ўсе напісалі, а потым яшчэ і знялі пра гэта, ўсе напісалі. На гэта мы не разлічвалі. Пасля поспеху канцэрту БНР-100 цябе разам з Матолькам і Пальчасам супрацьпастаўлялі такой структурнай апазіцыі. Маўляў, што вось вы такія маладыя, не заангажаваныя ў палітыку, не сапсаваныя грантамі, вось змаглі ўсё класна арганізаваць. А на гэтых людзях, на такой структурнай апазіцыі ўжо пара паставіць крыж. Вот скажы, ты згодны з гэтым?
Ну, я не хочу, каб мяне ўспрымалі і нашу каманду як нейкую зараз канкрэтную арганізаваную бандфарміраванне ці палітычную структуру, якая тут прям зараз на яе можна ўскласці надзею, і вось гэтая структура вось за адзін момант зменіць краіну. Бок у нас няма ніякай зараз юрыдычнай структуры, няма ніякай арганізацыі. У нас ёсць супольнасць людзей, класная супольнасць людзей з рознымі навыкамі, ведамі і магчымасцямі. І ў момант нейкіх важных падзей мы можам хутка мабілізавацца і нешта рабіць карысна. І менавіта гэта не могуць рабіць партыі, у якіх ёсць праграма, статут, сяброўскія білеты. Чаму? Да, таму я могу сказать, мне з задавальненнем я не хочу становиться, так сталася, што зараз там нейкім я там вельмі публічным чалавекам стаў, але ў мяне ніколі не было і няма задачы становіцца нейкім там суперпалітыкам, прэм'ерам, прэзідэнтам, міністрам культуры ці любым нейкім чыноўнікам. Мне цікавей было б і хочу працаваць на чалавека, якому гэта хочацца і які ведае, і вось быць у яго камандзе, прасоўваць, там адказваць за нейкі, але пакуль такого чалавека няма. Вось няма чалавека, якому я магу паверыць і за якім ісці до конца, там не ведаю, нават да смерці. А пакуль мы робім нейкія свае малыя крокі, тое, што ўмеем. Дзякуй вялікі. Застаўся бліц. Тут? Бліц. Кароткія пытанні, кароткія адказы. Гонар ці ЛСТР? ЛСТР, яны цікавейшыя. Пальчыс ці матолька? Пальчыс, таму што лідскі, мы ж у суседніх школах з ім вучыліся, а нашыя мамы з ім працуюць на адным заводзе ўсё жыццё. А ён матольку выбраў. Я ведаю. Пальчыс ці франак? Франак, конечно, франак, бо франак это, калі казаць пра сяброў, то это ўсё ж такі мой сапраўдны сябр, якого я ведаю ўжо гадоў 10. Пётр Клюеў ці Паліна Рэспубліка? Конечно, Петя Клюеў. З Петей Клюевым столькі перажыта разам. Калі сын Бальбай выпусціць цішоткі з Зянонам? У наступным годзе. Калі адбудзецца анексія Расіяй? Што ты будзеш прадаваць? Беларусі. Вось это для мяне такі зараз страшны сон. Я не ведаю, што я буду рабіць. Я змагу жыць, калі гэта капец реально адбудзецца, это ўжо Беларусь, это частка Расійскай Федэрацыі, я не ўпэўнены, што я захачу жыць у гэтай краіне. Арлоў ці Марціновіч? Вось тут не магу падзяліць, яны два крутых, але два розных. Я можу сказаць Горватова, давайте лепш Горватова. Хто лепш прадаецца? Это топ-3 тых, хто заўжды добра прадаюцца, якраз такі Горват, Арлоў і Марціновіч. А любімы гулец нацыянальнай зборнай па футболе? Зараз я шчыра прызнаюся, що я не супер заўзятар. Ведаеце, каго я называю? Я не буду доўга думаць, я назову Віталя Радзівонова. Помнік Гедыміну ў Лідзе ці шыльда БНР у Менску? Помнік Гедыміну ў Лідзе, канешне. Шыльда таксама з'явіцца, але Наступнае маё пытанне. Калі ўлады павесяць шыльду БНР у Менску? Зараз фарміруецца план дзейнасці на 2019 год, і гэтае пытанне яны плануюць уключыць у план 2019 года. Таму вось пакуль так. Ці ёсць твая персанальная віна ў тым, што шыльда БНР не была ўсталяваная, вось тады, год таму назад, меншым год таму назад, калі было святкаванне? Там такая двоякая ситуация, в принципе, незразумела, ці гэта ўсё ж таки віна, ці гэта не віна. Мне патэлефанаваў Глеб Лабадзенко і сказаў: все, толькі што я размаўляў з Сітніцам, кіраўніком Саюзу Мастукаў. Сітніца сказаў: все, ребята, давайте інфармацыю, усталёўка, прэзентацыя адбудзецца такого-то. Мне патэлефанавалі з гарвыканкаму, сказалі: все, дату, дзень. Але у самого Сітніцы не было паперы. Яму сказалі гэта вусна, і не было канкрэтнай паперы, у якой гэта напісана. І мы
паўсюль, дзе магчыма, далі інфармацыю, што будзе адкрыццё, будзе ўсё, а пасля яны далі заднюю, таму што няма паперы. І вось тут адзінае, што я не ведаю, ці гэта за нас, ці не за нас, але вось такая акалічнасць здарылася, што мы аб'явілі пра гэта, але не маючы рэальна, як у нас было, што у нас ёсць оперны і ёсць дазвол, ёсць папера, там той паперы не было, толькі вусныя словы, але сказаныя ўсё ж такі, сур'ёзнымі людзьмі. Макей ці Румас? Макей ці Румас? Мабыць, Макей, таму што у беларускай справе у яго ёсць канкрэтныя прыклады зробленых спраў. Калі беларусы загавораць па-беларуску? Калі прэзідэнт краіны загаворыць па-беларуску? Калі б табе трэба было зрабіць падарунак сваёй цудоўнай жонцы Каці на нейкі вельмі святочны, вельмі рамантычны івэнт, нагоду, то што б ты выбраў з крамы Сым-Бальбай? З крамы Сым-Бальбай ёй бы я выбраў... Так, зараз... Просто нічога там не падабаецца. Я што я не кажу, і все кажа, все не тое, все не маё. Можа, яна сама падкажа, што б ты хацела? Гамон? Я кажу, ці ж... Вось, да, я ее падару, у нас ёсць я дармаед, типа, усе правы забаронены. А 100 гадоў БССР, гэта свята? Гэта важная падзея, у якой няма настрою, можа, ось, адпаведнага, няма ў ёй такого рамантызму. Калі б зараз улады звярнуліся да цябе з прапановай, не цяпер, напэўна, трошку раней, з прапановай прыдумаць, як святкаваць стагоддзе БССР, што б ты адказаў? Ёсць у нас ідэя, крутая ідэя, і цэлая праграма ўжо распісаная пра гэта. Я яе шмат каму паказваў, пакуль не атрымаў той вось крытычнай масы, якая б сказала, што так, гэта важна. Я прабіў гэта пад шыльдай беларусізацыя. Стварэнне БССР – гэта наступны этап вялікай беларусізацыі. Калі адчыняліся школы, напісана была лепшая літаратура вось гэтага стагоддзя беларуская, там тэатры, вось гэтыя 20-е гады я пачаў зараз уже святкаваць стагоддзе беларусізацыі. А грошы, якія былі патрачаныя на гэты дом, ты іх зарабіў на Сым-Бальбай? Так, толькі на Сым-Бальбай. Мяне вось за это крытыкуюць там і пальчы саматолька, што занадта я гаварю да хера таго, з чаго, можа быць, і не трэба было гаварыць. Але, в прынцыпе, я стараюся ў жыцці не наебаць нікога. Вось не хлусіць і не абманваць, бо это все вернецца. Я наогул па жыцці стараюся паказаць, што мне няма чаго хаваць. Вы можете там правяраеце, там, можа быць, нешта мы неправільна робім, але мы робім все адкрыта, і няма тут падводных камянёў. Все, што я раблю, тут няма ніякіх Я просто люблю гэтую краіну, я хочу жыць у гэтай краіне, я хочу, каб гэтая краіна і тыя людзі, якія тут жывуць, жылі таксама добра. Все, у мяне няма ніякіх больш падводных камянёў. Паколькі я ўсё ж такі займаўся СММ, у меня ёсць ідэя. Як зрабіць так, каб і я ж зацікаўлены, каб у гэтага прагляда было шмат лайкаў, шмат праглядаў і ў першую чаргу шмат праглядаў, і каб людзі распавядалі і рэкамендавалі гэтае відэа. І што трэба зрабіць? Нам трэба ясна што-небудзь разыграць, каб людзі паактыўнічалі і атрымалі за гэта падарункі. У мяне ёсць два падарунка, якраз такі вось пра тую цішотку, якую казаў, з Янкам Купалам, такой у тату стылістыцы, яна, бачыш, зробленая, тут хто ты гэткі свой тутэйшы. Ёсць якраз такі на дармаедскую тэму. Ось я дармаед, усе правы забароненыя. І мы гэтыя две цішоткі падорым двум людзям. Першую... за што? Вось я зараз раскажу. Першую, напрыклад, давайте я дармаед. Мы падорым за каментары, які збярэ найбольшую колькасць вось гэтых лайкаў, які будзе самым папулярным, самым
аб'ектыўным, цікавым, просто за самы папулярны каментар. Так давай другую за тое, каб прапанавалі вам Так, нейкі а новы вось прынт. другі прынт нас вельмі часта ругаюць за тое, што у нас все такое банальнае, нецікавае, арнаменты, пагонькі, нічога арыгінальнага. І вось гэтага Янку Купалу мы падорым таму, хто ў каментарах прапануе просто тэкстава прапануе ідэю для прынта, будучага прынта Сімбаль-бай. І мы праглядзім усе каментары, выберем ідэю і з гэтай ідэі зробім рэальны прынт. А вось таму аўтару ідэі падорым вось гэтую цішотку з Янкам Купалам. Таму там лайкайце, каментуйце і вось мы вам падорым такія штукі. Карацей, у нас у ранейшых наших выпусках я ў канцы запытвала у героя, чым гледачы могуць яму дапамагчы. Ну, як мы бачым, Паўлу Белавусу дапамагаць нічым не трэба, у яго ўсё добра, жонка, вельмі класная хата. Адзіная, з чым праблема, гэта з надпісамі для прынтоў. Таму тыя, у каго ёсць ідэі, калі ласка, пішыце каментары. Ну і ёсць не ў мяне праблема, а ёсць важная гісторыя пра БНР-101 і ўжо мы пачалі і хочам, каб каманда збіралася і ўсім, каму цікава, калі ласка, на сайт bnr.by, вы там маеце формы і як дапамагчы, і як удзельнічаць, і што будзем рабіць, таму давайце разам рабіць Беларусь лепш.